Лідары па адлічэннях у бюджэт, будаўнічая галіна і перапрацоўка сельгаспрадукцыі. Паралельна ў рэгіёне вядзецца работа па пазбаўленні ад неэфектыўных актываў. Праблемныя і стратныя кампаніі далучаюць да стабільных прадпрыемстваў. Дзякуючы рэарганізацыі за апошнія 3 гады ў вобласці узбуйнілі 21 адкрытае акцыянернае таварыства. В области акции передаются в управление по отраслевому принципу. В управлении задействованы 4 звена, и каждый из них выполняет свою задачу. Сегодня управляют акциями 8 комитетов и управлений облсполкома и 21 горисполком. Акции имеются в собственности всех районов области, за исключением Наравлянского. Общая цель и представителей государства, и органов владельческого надзора – это эффективно управлять акциями, способствовать прибыльной работе общества, получать от управления акциями дивиденды, содействовать росту стоимости акций. Аднак дывідэнды плацяць не ўсе. Частка таварыстваў не можа гэтага зрабіць за адсутнасці чыстага прыбытку або таму, што накіроўвае ўсе свабодныя грошы на мадэрнізацыю вытворчасці. Пры гэтым вартасць акцый расце разам з павелічэннем кошту актываў і асноўных фондаў прадпрыемстваў.